Привітання. Сьогодні для вас надзвичайне анпакінг відео. Сьогодні я для вас розпакую прототип дрона Камікадзе, FPV дрона. Акумулятор заховується звичайно особно. Ось гэта маленечкая скриня, гэта і ёсць наше винаходництво. Назва фірми Set Unit, але ми, напевно, додамо ще до этого вока війни. Але гэта ще пакуль що дискутабельно. До речі, чекаю від вас, може вам сподобається гэтая назва, може ви пропонуєте свою. Починаємо розпаковку. Що ми тут бачимо? Ми бачимо пропелери, 4 штуки, і ми бачимо розібраний сам дрон. Гэта ягонае тулава і 4 прамяні з рухавікамі. Зараз я навчу вас збирати FPV дрон. Гэта, напевно, галоўнае в этом дроне, што яго може сабраць чалавек, які просто один раз бачыў гэта. Без всяких урокаў, без всяких падрыхтоўкі, бярэ і збірае. Я пачну інтуітыўна і паглядзім, што атрымаецца. Я просто толькі бачыў аднойчы, як гэта робіцца. Бярем прамень у руку, намацоўваем накіроўваючыя і да характэрнага гуку. Прамяні прышпіленыя, вельмі істотная частка антэнка. І тое, што будзе лётаць. Тут две пары прапелераў. Адныя уздымаюць у гэты бок, другія уздымаюць у гэты бок. Пачынаем ад тых, якія уздымаюць туды. Яшчэ трэба зняць вось такія штукі. Гэта ў заводскіх умовах такая абарона. В баявых яны не патрэбны і, в прынцыпе, можна іх пакінуць адразу ў дома. Пропеллеры на месцы, яны замацоўваюцца гайкамі. Вот я бачу, што трэба прытрымліваць рухавічок, і, магчыма, можна будзе даціснуць. Выглядае, што это 8. Ключик взять с собой и дотиснуть. Мой секрет: ніколі не пераціскивайте, все ломается. Моц дурная, и она больше, чем любая инженерная мысль. Тому докрутили рукой и полову оборота ключом, не болей, ніколі не болей. Бо обов'язково сорвите розетку. Носите ключ с собой. У меня-то руки гитариста, и они-то в принципе напомпованы. А вы носите с собой ключик. Мне принесли ключик. Ці можна казаць, што гэта боженька подкинул ключик. И мои инструкторы, до речі, сапраўдныя инженеры, профессионалы, якія все это придумали и распрацавали.
Сказали, що я все ж таки самоупевнено помилився. Зараз треба буде зняти ось цей пропелер. И поменять место. Не складно было помылиться. Два-три раза и будете специалистами. Будете инструкторами. Уважливо глядите відео, можете переглядеть несколько разів. С ключом так, докручиваешь до конца и полову оборота еще. Ровненько полову, не более. Готово. І зараз апошня фаза. Підключаємо батарейку, ці акумулятор. Ось тут два шлейфи. Липучкой долу. Зверніть увагу. Пам'ятайте, пожалуйста. З гэтага боку ёсць нюансы, тому што тут ёсць антенки. І вось трэба гэты шлейф, яго таксама замацаваць гэтай стужкой. Таму просовываем под антенками стужку. Сочтите за нюансами. Замацовываем аккумулятор так, как стужка трымала шлейф и трымала моцно аккумулятор. Все. Зараз амаль все готово. Подлучение аккумулятора отбывается безпосредно перед полетом. У метах бяспеки в першую чергу, потому что гэтай лопасти могут пошкодить вам. Ці вы можете пошкодить лопасти. По-перше, и по-другое, каб ён не улетел у вас тупо. Зараз мы на боевое ставим антенки. Одна ставится вот так званая горизонталь и вертикаль. Вот зараз наш дрон практично готовый до полета. Зараз у нас з'являється самый головний элемент всей конструкции — пульт керования. Подключаем антенку. Зараз самый отказный момент. Подлучаем батарейку. Все, яны зараз сконнекчені. Я, напевно, зробив помилку. Спочатку треба було врубити пульт, а потім підключити батарейку. Але ніякої проблеми не відбулося. Зараз ми запустимо пропелери. Обов'язково поглядіть, як пропелери ні до чого не докраналися. І тут є вже керування. Зараз я поставлю на такий стан, щоб він не взлетів. Я просто вам показую, як це дійсничає. Беремо пульт і кажемо ARM. Дизарм. У нас есть, в принципе, аэродром, ці пляцовка для посадки. Это наша скрыня. Так само фирмы Set Unit. Это прототип, але хутка з'явиться вельмі пригожие великая колькость скрыняў. И наши вочы войны полетят на войну. Ну что, полетели? Арм!
Што я яшчэ мушу вам абавязкова сказаць? Вось тое, што вы бачылі, гэта вынаходніцтва нашых беларускіх інжынераў з Беларускай акадэміі навук у супрацоўніцтве з інжынерамі Беларускай палітэхнічнай акадэміі. Яны зрабілі вось гэтае ўдасканаленне. Гэта ёсць ужо класічная класіфікацыя вось такіх FPV-дронаў. Гэта так званая дзесятка. Дзесятка, якая зараз знаходзіцца і ваюе ва ўкраіне, яна вось такога памеру, яна неразборная. Яна, ну, адзін чалавек нясе одну такую дзесятку. Чым прапанова наших беларускіх інжынераў, нашай акадэміі навук, што калі разбіраеш вось гэты дрон, яго можна пакласці вось в такую скрыню. І адзін аператор можа несці з сабой 2, 3, нават 4. Ну, это уже будзе складана, але ён можа прынесці адразу некалькі гэтых дронаў, сабраць іх і накіраваць іх на працу. Каб вы зразумелі актуальны памер нашага сет-юніта, тут у мяне звычайны ліст А4. І ён, в прынцыпе, накрывае яго і маскіруе. І вы бачыце наш сет-юніт. Можна в офіс пойти, батарейку в кишеню і спокійно на працу. Тут ви бачите, до нашого дрона примацовано до 3 кілограмів некой корисної нагрузки. Ви можете замовити великую піцу, наприклад, на великую компанію, ці навіть 2 піци можна причепити, і він вам просто на балкон принесе гэтую піцу. Ну і, як ви бачили, гэтымі пропеллерами можна покосить траву. Вось всю гэтую траву мы сёння до обеда покосили менавіта адным гэтым дроном. Але, ну, трэба папрацаваць. Класічная назва вось гэта прибора Set-Unit QM10. QM это квадрокоптер модульный. Як во всіх знакамітых устройств, у яго яшчэ ёсць такая мянушка ці пазыўны. Пакуль што мы задумаліся, што это будзе называцца «Вока вайны». Можа, вы прапануеце лепшую назву. Яшчэ мушу вам давесці, што наш збор на зжутцы «Дроны вочы вайны» быў вельмі добрым сігналам для збору сродкаў, але сродкі на гэтыя дроны мы атрымалі крыху з іншай крыніцы, ад іншых людзей, неабыякавых беларусаў. Гэта была такая аднаразовая акцыя. Яны прасілі не называць свае імёны, назовем іх неабыякавыя беларусы. Вось неабыякавыя беларусы сабралі адпаведную суму, каб мы маглі у бліжэйшым часам накіраваць 3 такіх устройства нашим хлопцам. Ну і вас заклікаю далучыцца да майго збора «Дроны вочы вайны» на зжутцы. Ён ёсць ва ўсіх спасылках, пад гэтым відэо абавязкова яго ўбачыце. Ці можете звярнуцца наўпрост да мяне, калі не хочаце, каб ваша імя свяцілася. На гэтым я с вами развітаюся, а гэтую інструкцыю абавязкова захавайце, падзяліцеся сваімі сябрамі, таму што ў бліжэйшы час яно вам прыдасца. Каб лётаць, каб пілатаваць, патрэбны вось такія акуляры, і вось тут прататыпы новых антэнак. Зверніть увагу, каб павялічыць моц